Падзяляе гэтыя гарады паміж сабой. І таму сёння прынцыпова яно будзе для Смаргоні, у першую чаргу для таго, каб абаронца, які пагуляў і за футбольны клуб Мінск, і за сталічная Тарпеда. Ну, а венцом яго кар'еры ў вышэйшым дывізіёне стаў брэсцкі Рух. Таму добра ён. Ну і вось. Дмітрый Халімончыкаў прабівае па варотах, многа волі далі яму. На дрыблінгу супернікаў прыбірае, перадача на Якімовіча. Якімовіч, скидка самому сабе. Удар блакуецца, Зайцаў на падборы, падача. І удар па воротах, але ж Максім Бойченко трапляе ў сетку. Перадачу аддаў Дукса. Далей на Кухлея. Кухлей, перадача на Мызгіна. Мызгін прабівае, трапляе ў галкіпера. Падбор за Архіпавым. Няма. Яго светлы профіль. Падача. Смаргонцы прабіваюць, ну і Владзіслаў Кавалевіч нібы прыклейвае мяч. Страчвае. Ганчарык вяртае Астраўцу. Гэты самы мяч, перадача. Падача ў штрафную. Бойченко прабівае, Азарка перад сабой, але страх. Чакае партнёраў. Зайцаў. Закидывае на Якімовіча. Якімовіч далей. У край. Падача. Бойченко. Маленечкі Максім Бойченко. Прабівае галавой, трапляе. Перадача на партнёра. І вось. На аператыўнай прасторы Галко прабівае. Ну як не забіваць такое? Уся. І пайшла перадача на Радзівона Мядзведзева. Радзівон Мядзведзев не перагуляў Максіма Азарку.